А ну-ка, павук нам ответь-ка, зачем приезжал к нам лебедька? Чаго ён тут воду муціў? Пра што ён табе гаварыў? Казаў пра права чалавека. О, права чалавека, а што гэта? Ніякіх нема ў нас праў. Во-во, ён і так і казаў. Казаў, што ўрад наш балота, і к ім ёсць пратэсная нота. Пра то, што пануе падман, пра то, што нечэсным стаў пан, брехня паўсюль, здрада, падман, і што гэта шануе ваш пан. Пра то, што растуць сильна цэны, вунь зноўку з валютай праблемы. Пра то, што жывем як рабы у турме ў маштабах страны. Пра то, што жывем як скаты, краіна ў маштабах турмы. Але выхад ёсць з гэтай драмы. Ён нам прапануе праграму. Мільён месц працоўных дае, зарплата больш 1000 уе. Мільён мест працоўных нам дасць, і мы яго выберэм у ўласць. Ох, паслухай, павук, ты сычонак, ужо ўсіх дастаў да пячонак. Лебедька твой збіты пілот, а ў нашага ёсць самалёт. У ім унітаз залаты. Ну, чувствуеш, хто тут круты? А ну-ка, павук, нам ответь-ка, калі зноў прыедзе лебедька? Ужо хутка ў раённы наш цэнтр, але пэўна як прэзідэнт.